Доброго ранку, сябры. Привітання, Лесик! Привітання, дівчинки і хлопчики! Видаешь что, Лесик, я вось подумала, а добро быть чаровницей. Любое жадание можно выконать. Хочешь, цукерок себе начаровал, а хочешь, яшчэ яких присмакаў. Може і добре бути чарівником, але гэтаму треба довго вчитися. А ти, як завсёди, хочеш з наскоку. Придумала, стать чарівницею. А вось і стану. Зараз толькі прибяруся пригоженька. Одного одіння недостатково. Бе-бе-бе, у меня яшчэ і палочка чародейная будзе. Вось як зачарую цябе, будешь ходить без хвоста, а замест вушей будуть у цябе рожки. Зараз, почакай. Доброго ранку усім. О, привітання, Варя. Як добре, що ти прийшла. Бо Кася вирішила мене зачарувати. Побігла за реквізитом. Трам-там-тарам-тарам-там-тарам. Ну что, Лесик, не ховайся. Мои силы чародейные тебя и под столом достанут. Обракадабра. Ось бачиш, Вара, напридумляла би чого. І давай остатнім голову дурить. Почекай, Кася, со своим абракадабра. Лепш покажи, что за чародейная палочка там у тебя. Ну, якую знайшла, то і зачарую. А де Вара, а то і тобі рожки прираблю. Будете разом з Лесиком бодаться. Кася, навошта ты узяла шкляны градусник и так смело им тут махаешь? Хіба ты не ведаешь, что шкляны градусник вельмі небяспечны? Чому? По-першае, что легко бьется, и можно шклом пораниться. Ой-ой-ой. А по-другое, небяспечнае тое, што ў яго ўнутры. Ой, Варочка, што ж гэта? У градусніку знаходзіцца хімічны элемент ртуть, і яе пары вельмі атрутныя. Вось бачыш, Кася, як дрэнна гуляць абы з чым. А калі б ты разбіла градуснік, што б мы рабілі? У такім разе трэба выйсці з памяшкання, абавязкова сказаць аб гэтым дарослым і выклікаць ратавальнікаў па тэлефоне 112. А калі дома ёсць хатнія жывёлы, напрыклад, коцік або сабачка? Памяшканне павінны пакінуць усе. І дзеці, і дарослыя, і гадаванцы. Не думала, што гэта так сур'ёзна. Надзвычай. Нават рэшткі ад разбітага градусніка могуць збіраць толькі дарослыя. Запомніце гэта. Добра. А я ведаю, што градуснік, каб не разбіўся, павінен захоўвацца ў спецыяльным футляры. Правильно, Лесик, вось у такім. Зараз мы яго і схаваем. Так. Усё. Дзякуй табе, Варачка. Ты, як заўсёды, ўсё цудоўна растлумачыла. І я ўсё зразумела. Больш так не буду. Але ж якая я цяпер чараўніца без чародзейнай палачкі. А ты абяцаеш нам з Лесикам рожкі не начароўваць? А мне хвосцік пакінуць? Абяцаю. Тады мы чародзейную палачку змайструем табе самі. З бяспечных матэрыялаў. Ух ты! Я згодная. Пачынайце хутчэй. Чакай, найперш давайте мультик паглядзім. Нашы маленькія гледачы ўжо, напэўна, зачакаліся. А, ну добра, глядзім. Ну што, будзем рабіць мне чародзейную палачку? А у нас ёсць усё, што патрэбна? Так, папера, клей, ножніцы. І фламастары, каб потым на ёй маляваць ці пісаць. Зараз усё пакажу. І нашы гледачы могуць паспрабаваць. Так, гэта вельмі лёгка. Далучайцеся, сябры. Створым школу чародзейства лепшую за Хогвартс. Вось. Каб зрабіць аснову для нашай палачкі, бяром ліст паперы і скручваем яго ў трубачку вось так. І канец прыклеиваем вось такім чынам. Так. І ўсё? Амаль. Лесик, падтрымай, каб палачка добра склеілася. А мы з Касей будзем рабіць зорачку. Для гэтага нам таксама папера спатрэбіцца. Так, папера і нажніцы. Ага.
засталося толькі зорачку з ёй злучыць. Маєш рацію, Лесик. Вось, Кася, твоя палочка. Клас! Я побегла чаровать, дякую. Варачка, ти сама як чараўніца. Вунь, якую палачку Касі змайстравала, цуд! Дякую, Лесик. Зараз і табе што-небудзь прыдумаем. З паперы што заўгодна змайстраваць можна. Вось, што ты хочаш? Можа, птушачку якую ці жывёлу. Гэта магчыма? Зараз паглядзім. Ого, колькі, нават цацкі не патрэбныя. Гэта вельмі займальная справа. І называецца гэта майстэрства арыгамі. Ага, я чуў пра яго, але сам ніколі не рабіў. А ў мяне ў школе гурток ёсць такі. Зараз гэта вельмі папулярна, нават дарослыя захапляюцца. Ну што, выбраў сабе што-небудзь? Можа, маленькая мышаня? Сімвал гэтага года? Ну, добра. А каб справа хутчэй ладзілася, давайце мульцік паглядзім. Згодны. Вось твоя мышка, Лесик. Дзякую. Мне вельмі падабаецца, як сапраўдная. А яшчэ мы зараз їй вочки і вусы намалюем. Так. Усё, готово. Ага! Мышь! Ратуй! Яна ж папяровая. І зусім не страшная. Ой, я толькі зараз заўважыла. Ой, Ну, што ты, Касечка, ікаць пачала? гэта ад нечаканасці. Зараз бегу за вадой. Ой, хутчэй. Ой, хутчэй. Ой. Ой. Ну ты, Кася, і баязліўка. А вы не маглі звары каго-небудзь іншага з паперы зрабіць? Ты што забыўся, што я мышэй? Ну гэта, баюся. Нешта ты зусім разыкалася. Паўтарай за мной хутенька. Ікаўка, ікаўка, ідзі да Феадота. Ад Феадота да Якова, ад Якова да ўсякага. Ага, ікаўка, ікаўка, ідзі да Феадота, ад Феадота да Якова, ад Якова да всякага. Так неэфектыўна. Тады трэба да гары нагамі ўстаць. Я ж табе не акрабатка. А табе падабаецца ікаць? Не, Тады слухай мяне, я табе дапамагу. добра. Вось. Кася, што ты вырабляеш? Табе б ціхенька пасидзець, а ты дурэю. Гэта Лесик мне сказаў да гары нагамі стаць, каб ікаўка прайшла. Лесик? Я недзе чуў, што гэта дапамагае. А яшчэ ён мне загадаў пра ікаўку якую прыгаворку расказваць. Дзе яна спачатку да Федота, а потым да Якова павінна ісці. Так. Між іншым, Касечка, ты ўжо не ікаеш. Лесик табе ўсё ж дапамог. Сапраўды, не ікаю. Слухай мяне, я дрэннага не параю. Ой, не зазнавайся. Просто я сама на ікаўку забылася, пакуль твае дзівацкія заданні выконвала. Дзівацкія не дзівацкія, але ж спрацавалі. Хопіць спрачацца, бо зараз абодва да ікаўкі даспрачайцеся. Давайте лепш мульцік паглядзім. О, давайте. Слухайте, а птушкі ўжо ўсе вярнуліся з выраю? Мяркую, што так. На вуліцы цёплы ветрык і ласкавае сонейка. Цікава, а ці паспелі яны вывучыць новую мову за свой адпачынак? Новую мову? Ну так, ім жа трэба было як-небудзь гутарыць з тымі мясцовымі птушкамі. Яны ж маўчаць не могуць, увесь час аб нечым балбочуць, крыламі машуць, ды шчапечуць, а значыць і мову замежную павінны ведаць. Кася, у птушак агульная птушыная мова, сігналы, рухі і гукі. І яна, зразумела, для ўсіх пернатых паўсюль. Новую мову ім вучыць не трэба. Дарэчы, не толькі ў птушак ёсць мова сігналаў. І ў нас таксама. Вось, напрыклад, калі тварык нахмурыць, гэта значыць, я нечым раззлаваны. Правільна, Лесик, любы гэта зразумее. А калі усміхнуцца, то кожны зразумее, усмешка азначае радасць і шчасце. Дык нашу праграму дзяўчынкі і хлопчыкі з усіх краін могуць зразумець. Ну, настрой дакладна адчуюць. Але ж новыя мовы ўсё ж вывучаць варта. Згодная, мы ў школе ўжо 7-й год ангельскую вывучаем.
Ой, сябры, якраз трэба на заняткі бегчы. Час ужо развітвацца. А як будзе па-ангельску да пабачэння? Гудбай. Тады гудбай, Варачка, поспехаў! Усяго найлепшага, сябры! Цікавага і насычанага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку! У нашым добраранку! Не праспіце!